Ви збираєтеся ў падарожжа. У падарожжа скрозь памяць. Усё, што вам трэба, гэта ісці за маім голасам. Мы зачыненыя. Ведаю, даруйце, што так позна. На адзін сеанс часу хопіць. Калі вада пачала падымацца і выбухнула вайна, ностальгія стала ладам жыцця. Будучыня была беспрасветнай. Таму людзі пачалі глядзець у мінулае. І не было нічога больш прывабнага. Не, верні мяне! Яна жыве далей, і табе ўжо час. Людзі проста так не знікаюць. Каб даведацца, дзе яна цяпер, трэба разумець, дзе яна была. Яна бегла ад мінулага ці накіроўвалася яму насустрач. Ты сапраўды добра яе ведаеш? І ці ведаеш наогул? Кім яна была не са мной. Мяркуеш, табе патрэбны адказы, але гэта не так. Дзе яна? Дзе яна? Крадзяжы, хабары, забойства. Людзі шануюць свае сакрэты. Не ідзі гэтым шляхам. Заставайся тут, у гэтым жыцці. Я ўжо шмат на што заплюшчваў вочы. Я павінен зрабіць гэта. Твая машына. Наколькі блізка можна падысці, пакуль не разбурыцца ілюзія. Вы збіраецеся ў падарожжа. Усё, што вам трэба, гэта ісці за маім голасам.